Хотя за год отзначено пэўнае зніжэнне колькасці правапарушэнняў у гэтай сферы, аднак праблема сямейнага насілля не губляе актуальнасці. Асноўная прычына – злоўжывання алкагольнымі напоямі. Таких именно семейных агрэсаров у нас более 5000 в области. Каждый будет проверен по месту жительства, по месту работы. Значит, и в каждом частном случае будут вырабатываться конкретные решения. Меры уздзеяння на сямейных дэбашыраў самыя розныя. Адна з дзейсных, на думку супрацоўнікаў міліцыі, прадпісанне аб забароне знаходжання ў сям'і на пэўны час. Такі абарончы дакумент выдаецца асабіста самому парушальніку ці яго блізкім. Пры яго парушэнні можа наступіць больш сур'ёзная адміністрацыйная ці нават крымінальная адказнасць. Святлана Бажэнава добра ведае, што можа быць, калі яе грамадзянскі муж прыкладаецца да рункі, таму яе звароты ў міліцыю з гэтай прычыны даволі частыя. Адзін канфлікт. Водка. Только водка. Все. Я, в принципе, у меня не должно быть у моего сожителя ко мне вопросов. Я не курю, не пью, работаю. Когда он трезвый, нормальный, но когда он где-то понюхает, это все, это ужас. Яшчэ адна з дзейсных мер уздзеяння на сямейных дэбашыраў можа быць накіраванне іх на лячэнне ў лячэбна-працоўны прафілакторый. І такіх пуцёвак толькі за мінулы год было выпісана 1187, ужо ў гэтым годзе 199. Маніторынгам сітуацыі на сваіх участках і выяўленнем сямейных агрэсараў у першую чаргу займаюцца участковыя. Старшы участковы Ленінскага раённага аддзела ўнутраных справ Андрэй Дземенчук добра ведае ўсіх сваіх падапечных, таму ён часты госць у такіх сем'ях. Факторы различные, но самый основной, скажем так, даже как фундамент всех семейных скандалов, это злоупотребление алкогольными напитками. Как со стороны мужа, даже у нас бывает, что и супруги устраивают семейные скандалы, и мужья вызывают. Социальный портрет семейного дебашира – основный мужчина без вызначенного роду занятков и злоуживающего алкогольными напоями. Мужчина старше 35 лет, не трудоустроенный, то есть 60%, как правило, это лица, не заняты общественно полезным трудом. Ну и, как я сказал, это 85-90% граждане, злоупотребляющие алкоголем. Вот вкратце социальный портрет семейного агрессора. Абараніць сябе ад сямейных дэбашыраў можна, неабходна толькі не ўтойваць праблему і своечасова звяртацца за дапамогай у праваахоўныя органы. Юрый Печур, Тыграна Капян, тэлерадыёкампанія Брэст.